Прывітанне, мои шановныя сябры. Паглядзіце, які прыгожы горад у нас пакуль што атрымліваецца. З правага боку, дакладней казаць, на левым беразе ракі ў нас звычайная жытловая забудова, аднапавярховая, а вось ужо на правым беразе сапраўдны прамысловы цэнтр, де пры гэтым яшчэ і бізнес, ну і ўсё такое. Пад мінулым відэа ў нас у мяне з'явіўся каментар, што гэта выглядае нібы гета, але мне падаецца, чалавек памыляецца і не ведае, што такое ж сапраўды гет. Калі што, чалавек, я табе раю паглядзець ролик, які зняў Лёня Пашкоўскі. Калі не ведаеш яго асабіста, то гэта канал «Хачу домой». Там ён здымаў, што такое гетта. Ну, выглядае, слухайце, прыемненька, правда? Асобная гэтая частка на левым беразе, якая знаходзіцца, яна цалкам выглядае як маленечкі такі гарадок амерыканскі. Ну і там ужо, бачыце, там ужо сапраўдны горад. Прыгажосць. Слоў нема, у мяне пакуль што. А ўвогуле гэта можна параўнаць было, калі б тут былі нейкія трушчобы, з хіба што Воскресенскам. Я там памятаю, нешта такое было, то бок нейкія такія кволыя пяціпавярховікі і па другі бок ракі там знаходзіцца кітайскі горад, які змяніўся за апошнія 30 гадоў менавіта вось у такі выгляд. Як кажуць, развіццё, прагрэс ва ўсе бакі. Ну і, канешне, так, вежа, назовем яе Кім Чен Іна, яна на месцы. Карацей, што ў нас па планах на гэтае відэа? Амаль што нічога не змянілася апроч таго, што мы будзем расці, развівацца, і, мне падаецца, мы перафарматуем нашу транспартную сетку. Таму што ў мінулы раз я яе там трохі не так зрабіў, не ўлічваючы накірункаў, не ўлічваючы прыпынкаў, якія маюцца ў нас для насельніцтва. Таму атрымалася тое, што шлях, глядзіце, вось, шлях, які ў нас першы быў пабудаваны з 37 прыстанкамі, ён самы папулярны. Пры гэтым пры ўсім 3 увогуле ніяк не патрэбны. То бок, нам трэба змяніць гэтае становішча, ну і, карацей, прапрацаваць больш карысна і якасна. Што я маю на ўвазе, глядзіце, вось самы такі, ведаеце, паказніцкі прыклад, дзе вы бачылі, каб вось так менавіта прыстанак стаяў на адным баку вуліцы, а на процілеглым яго не было. Безумоўна, так можна рабіць, і я такое бачу ў сваім жыцці, але гэта трапляецца насамрэч не заўсёды ў адрозненне ад майго гораду. Што тут і адбываецца, дарэчы. Бачыце, зноўку па правым баку прыстанак, і тут па правым баку, на левым нічога няма. Звычайна ж будуюць і на левым, і на правым. То бок ёсць маршрут, ён ідзе. Давайте так намалюем прыблізна. Гэта зараз проста ў якасці з'ехаўшага з глузду. То бок ён ідзе, напрыклад, да універсітэту, вось па гэтай вуліцы, вось сюды, зварочвае да універсітэту. Недзе тут тыпу канечны прыпынак, ён разварочваецца і едзе назад. І вязе ўсіх гэтых пасажыраў па тых жа месцах. Вось. У мяне трошки не так адбываецца, таму гэта мы перафарматуем, зменім. Слухайце, я забыўся, у нас жа ж з'явіўся замак. Рэстарацыі нейкія, паркі, ай, прыгажосць проста. Я б тут жыў. Ну, вось гэта не цудоўна ж выглядае, ну паглядзіце. Сярэднявечча і сучасны горад. Цудоўнейшая карцінка. Так, ад нас патрабуе трошачкі яшчэ офісаў. Паколькі ў нас офісы, бачыце, ўжо выкарысталі амаль усю сваю прастору, якая на іх была адведзеная, таму, мне падаецца, трэба будзе купіць вось гэтыя пліткі. Дарэчы, трэба купіць пліткі каля ўзбярэжжа таксама, каб у нас будаваць тут вось гэтыя цудоўныя высочэзныя пабудовы. Таму раю акурат гэта і зрабіць зараз. Вось не адкладваць, а заняцца пліткамі. Так, выдатна, як бачыце, мы нават захапілі выспы, якія ў нас стаялі ў моры. То бок можна будзе пабудаваць тут нейкія турыстычныя зоны, тую ж самую, не ведаю, вежу можа перанесці, як
планавалі так, ну была такая думка, я ўжо не ведаю, ці патрэбная яна. А вось з'явілася нейкая праблема. Нам не хапае электрычнасці, правда? Што у нас па электрычнасці? Ну, зусім трошки не хапае. Зараз мы ўсё гэта хуценька адбудуем. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, messed up and I'm haunted. Ось зараз было дзіва. Дарэчы, новая механіка, якая з'явілася тут. Гэта будоўля трансфарматарных станцыяў. Бачыце? То бок яны, аказваецца, яшчэ нам забяспечваюць стабільнасць электрычнасці на працягу усіх гэтых кабельных шляхоў. Мы тут пабудавалі, дарэчы, вось бачыце, яшчэ адзін шэраг электрычных генератараў. Ну, ветравых генератараў. Я наўмысна іх так паставіў. Вось такім нібы шахматным накірунком. Ну, як пліткі на шахматнай дошцы. Я здзіўлены, гэта прыемна, што ёсць. А ведаеце яшчэ што? О, bottleneck. Bottleneck, які трэба будзе прыбраць. Каб яго прыбраць, нам патрэбна яшчэ вось гэтая штука. Так, у нас адна лінія ідзе. Ось так, яна павінна працаваць па сутнасці. Bottleneck — гэта кабель, які у нас ідзе пад зямлёю, і ён тыпу выкарыстоўваецца на занадта вялікую колькасць электрычнасці. То бок у нас зараз производіцца 158 мегаваттаў, з іх прадаецца 12. Ну, плюс-мінус, карацей. Хутка яна паднясецца, ветер вон падзьмухае, і у нас усё ўзрасце. Так, дарэчы, больш ветра, больш вытворчасці. Гэта прыемна. Я разумею, што гэта нестабільна. Адчапіся. Вось, але, як мы высветлілі ў мінулых серыях, гэта найбольш карысна, калі мы карыстаемся менавіта ветравымі генератарамі. Зялёная энергія, чыстая, празрыстая. Вось, у адрозненне ад... Што там у нас было? Вугальныя станцыі. Вось гэтую пабудову, слухайце, мне падаецца, трэба будзе зрабіць. Пытанне толькі дзе. Вось гэта цікава, дарэчы. Што ім усім патрабуецца дадаткова падлучэнне энергіі. Так, гэта у нас гідраэлектрастанцыя сюды падыходзіць, а гэта у нас пуста, пакуль што нікуды не выходзіць. Батэрый-банк, гэта генератар, правда? Да 7,5 мегаваттаў. І яшчэ пры гэтым будзе забруджваць нам паветра. 100 мегаваттаў. Давай. Все, пабудавалі. Так, не ведаю, ці будзе оно варта такіх высілках, ну, выдаткаў 100% будзе варта, але паглядзім, як яно адпаведна адаб'ецца на карыстанне электраэнергіі ў нашым мястэчку. Спадзяюся, што пазітыўна, і мы вырашым гэтую праблему. Так, у нас яшчэ была трабла з офіснымі памяшканнямі, бачыце, яны дасюль яшчэ не пабудаваліся, і нам зараз трэба будзе пабудаваць дадатковыя жытловыя будынкі. Вось, і карацей, ну і офісную. Так што давайте, поехали. For
Што я б яшчэ хацеў зрабіць, гэта, канешне, планаванне нашай вось гэтага узбярэжжа. Трэба будзе прыдумляць, будаваць масты і ўсё такое. А такім чынам трэба будзе, па-першае, зрабіць дарогі, правда ж, шляхі, дарогі. Вось усё гэта, каб людзі траплялі, то бок вось гэтая дарога у нас ідзе з мястэчка непасрэдна. Давай мы яе і даром, як гэтага патрабуецца. Усё, так, сярэдняя плотнасць, яна у нас пайшла ўніз, высокая плотнасць, яна будзе заставацца тут. Так, потым, што я мяркую рабіць далей, вось гэта офісная забудова, яна будзе фармаваць нібы наш такі цэнтр прыцягання ўвагі, то бок зараз мы пабудуем тут офісы, як бачыце, потым яшчэ вось такі нібыта дыстрыкт зробім. І вось тут ужо будзе зноўку жытловая забудова. То бок тут у нас будзе самая высачэзная кропка. Вось тут у нас будуць невысокія дамы, каб не перакрывалі наш колледж. Так, наш прыгожы колледж. Каб ён у нас быў бачны таксама, як і універсітэт. Выдатна. Так, мне падабаецца, як гэта выглядае, як вось гэтая невысокая забудова, яна патроху падымаецца да высачэзных дамоў. Ну і, канешне, вось гэтая цэнтральная вуліца, якая вядзе да нашага гораду, ну, то бок гэта ж шаша, правда ж? Вось, яна не перакрываецца пакуль што нічым, ды і не можа перакрывацца, ну, карацей, будзе ісці гэтая забудова. Так, тут у нас, дарэчы, будзе кола, ці кальцо, як каму заўгодна. Вось прыблізна так, як тут. Адзіна, мне толькі кольцы падабаюцца менавіта з дрэвамі. Вось, глядзіце. Ну, гэта ж прыгажэй, правда ж выглядае, калі тут дрэва нейкае расце ці расліна. Замест вось гэтай вось, няхай сабе і блакітнай, але ўсё ж такі пліткі. Так, далей. Што мы будзем рабіць далей? Грошай у нас шмат. Можна далей працаваць. Дарэчы, патрэбы ў нас няма. Таму мы зараз павесім троху і будзем рабіць гэты рэгіён. Трэба будзе рабіць вось гэты рэгіён. Мяркую, што тут трэба будзе рабіць у тым ліку і сярэдняй плотнасці забудовы. Шмат аднапавярховікаў, гэта, канешне, прыкольна выглядае, нібы вялікая вёска, але па факце, мне падаецца, гэта згубіць карціну цалкавасці нейкай гэтага горада. Так, на што мы выкарыстаем нашы ачкі, якія мы здабудзем? Божа, а чаму ты першы пабудаваўся вось тут у куце менавіта? Дзіўна, ну няхай. Ось гэта, бляха, высачэзны дом. Так, на што трэба будзе выкарыстаць нашы ачкі? Ну так, на мост. 100% трэба будзе рабіць мост. Трэба будзе прыдумаць, як з гэтым бароцца, як гэтага пазбавіцца гораду аднапавярховага, занадта ён вялікі.
калі так падумаць, канешне, гэты прыгарад павінен быць недзе тут, потым тут, і вось тут, карацей, на ўскрайку нашага вялікага гораду, але не займаць жа большую частку яго. Ужо, слухайце, і вырасла гэты рэгіён, вырас больше вось за гэты. Першапачатковы наш. Ну, адчуванне такое, сумнеўнае насамрэч ад гэтага. А вось, дарэчы, дарога вельмі, мне падаецца, натуральная склалася, ведаеце? Такая вось хух-хух-хух, як і заўсёды тут была, правда, не? Ну што, мне падаецца, прыйшоў час нашу вось гэту транспартную сістэму троху адрэдагаваць. Усё, мы гатовыя. Транспартная сістэма пабудаваная, рэаніміравана, і я спадзяюся, будзе выкарыстоўвацца з значнай эфектыўнасцю, чым раней. Што нам у гэтым скажа толькі статыстыка, якая з'явіцца троху пазней. Так, як бачыце, у нас 7 маршрутаў, амаль што ўсе аднолькавай працягласці да 20 км з 12 до 20. Мне падаецца, гэта добра, тому што гэта павінна забяспечыць нам нейкую раўнамернасць. Так, пакуль што патрэбаў няма, мы развіваемся, расцем, ну як расцем, мінус 200 чалавек у нас, дарэчы, пры гэтым пры ўсім дэмаграфічна, бачыце, як распаўсюджаны не толькі ў цэнтры, лічу, толькі ў цэнтры, і вось тут, канешне, гэта аднапавярховая забудова, ну, ніяк яе не пазбавіцца. Добра. Насамрэч не. Так, што б я хацеў яшчэ зрабіць? Бачыце, у нас тут каля замку ёсць прастора нейкая, якую можна будзе забудаваць зараз. А забудаваць, я мяркую, гэта нейкімі пляцоўкамі, якія б нам дапамаглі. О, вось гэта таксама трэба будзе зрабіць каля высотных забудоваў. Якія б нам далі нейкай там энтэртэймент, правда, то бок ось, напрыклад, такі парк, невялічкі парк, невялічка пляцоўка, дарэчы, во, глядзіце, ёсць парк, ёсць пляцоўка, ёсць замак і ёсць пляцоўка. Вось, і штосьці тут яшчэ можна пабудаваць. Тут нізкапавярховая забудова, менавіта акурат і тут хутчэй за ўсё і нічога. Так, тут нічога не будуецца, таму што не хочуць, няма патрэбы. Так, давайте зараз дапаможам гэтым хлопцам выехаць, таму што нешта ў іх не атрымліваецца. Нам трэба будзе ўзяць дарогу на 4. Так, выдатна. Тут што ў нас? Тут усё добра? Усё добра. О, бачыце, як хлопцы робяць. Выязджаюць на кола, на кольцо і назад вяртаюцца ў горад. Больш-менш. А навошта яны ўправа, а потым... Так, пробачце. Алгарытмы... Я чуў пра алгарытмы Cities Skyline, што яны менавіта вось так вось працуюць, тое, што грамадзяне не ведаюць, як ім. Вось бачыце, яны пад'язджаюць, потым перакідваюцца на правы пас, а потым зноўку на левы пас. І чамусьці левы пас прапускае ўсіх, хто справа. О, глядзіце, направа і потым налево. Карацей. Тут з гэтым нічога не зробіш, такія алгарытмы убудаваныя. Так, но ўсё роўна стаяць, іх ўсё роўна не прапускаюць. Іх ўсё роўна не прапускаюць, а гэтае на кольцо едуць і чамусьці менавіта ў правы бок хочуць. А, бо гэта на разварот. На разварот яны не хочуць ехаць, ім не трэба. When it gets cold and dark, you make it work.
Тут гатовае. Так, троху забудаваліся, троху аднавіліся, недзе трэба будзе пабудаваць, дарэчы, паркі, пляцоўкі і ўсё такое, каб гэта выглядала больш-менш падобнае на адпаведныя будовы ў звычайных гарадах. Так, ну што, дзе там нашыя хлопцы? Ці атрымалася? Атрымалася. Бачыце, дадатковая дарога, то бок яны выкарыстоўвалі 2 пасы для таго, каб з'ехаць у горад. Хтосьці паехаў права па правым пасе, хтосьці паехаў сюды па левым пасе. І ўсё нармалізавалася. Так, ёсць яшчэ каркі нейкія на дарогах, ці не? Так, гэта у нас паркоўка. Стыхійная, так бы мовіць. Развязка выглядае так сабе, але працуе. Галоўнае, што працуе. Так, а гэта у нас чамусьці аднапасавая дарога. Ну, няхай, аднапасавая так лепей. Менш праблемаў, калі яны зварочваюць сюды. Я мяркую, што нам трэба будзе пабудаваць яшчэ зараз навучальныя установы. Памятаеце, у мінулым відэа мы з вамі разблакавалі нейкія элементы навучання, якія нам здарова дапамогуць паднесці, напрыклад, медычнае абслугоўванне. У нас і грошы ёсць, і магчымасць ёсць. І глядзіце, якое месца ў нас. Месца для гэтага універсітэту ёсць. Выдатнае, не? Мне падаецца, гэта выдатнае месца. Выдатна. У нас яшчэ з'явіўся завод фармацэўтычны, правда ж? Глядзіце. Так, сюды хадзі. Вось тут. Так, гэта ж прамысловы. А прамыслова у нас, дарэчы, вось тут ёсць. Вось тут мы можам себе пабудаваць, мой родненькі. Хоба. Паглядзіце, у нас ёсць фармацэўтычны завод. Ха-ха, нечакана. Я не ведаў, што ён з'явіцца. Не выглядае ён неяк фантастычна. Шахты, дарэчы, мне больш падабаюць. Вось, а ну-ка вернемся до нашага медычнага універсітэту. О, боже ж мой. А гэта што у нас такое тут? Вы дзе такія універсітэты бачылі? Гэта як, людзі, добра. Вось хацелася б вам навучацца вось у такой навучальнай установе? Курва, я б почку аддаў бы. Я б зусім без нырак застаўся б, адзінае толькі, каб навучацца вось у такім будынку. О, бачылі б вы мой універсітэт, у якім я навучаўся. Тое, што кажуць, неба і зямля, ой, не. Гэта рай і пекла. Гэта розніца проста неверагодная. Да, вось гэта універсітэт, тут і паркі ёсць свае, боже. Ну, прыгожа ж, ну. Толькі не кажуце, што тут яшчэ пляцоўка ёсць для гелікоптера. Ну, не. Гэта так. Ставілі нейкія сталы, каб студэнты адпачывалі, я так мяркую. Ну, класна ж выглядае, бляха-муха. А ну-ка яшчэ тэхнічны універсітэт. Толькі ўсе не ведаюць, яго тут побач ставіць недзе. Ну так, давайте побач. Калі ён так сама выглядае, то давайте побач ставіць тэхнічны, вось. Вось гэта плошча. Вось гэта плошча. Халера ясная, вы паглядзіце на гэта. Не такі высокі, гэта факт. Але проста цудоўна выглядае. Ну вось так звонку я б не сказаў, што гэта універсітэт, дарэчы, вось проста нават і блізка. І неяк чакаеце, ведаеце, нешта больш тэхнічна. Вось, напрыклад,
Вы ж ведаеце, у Беластоку ёсць тэхнічны універсітэт, даволі вядомы на ўсю Польшчу. Ды ўвогуле па шмат якіх краінах ён вядомы, таму што тут, я бачу, навучаецца шмат з якіх краінаў, з азіяцкіх, да рэчы, вельмі шмат кітайцаў, усялякіх карэйцаў і так далей. Але па памеры, ну, прыблізна. Так, не, ўсё ж такі больш за гэты. А вось толькі будынкі навучальныя, яны зусім па-іншаму выглядаюць. Ну, тут, тыпу, намёк такі на ядравую энергетыку, ці што тут, невядома. Ну, клас. Клас. Я быў такім навучаўся. Глядзіце, колькі паркаў. Вось тут, па-першае, шпацыраваць можна. Машыну пакінуў вось у гэтым парку, у другім, у трэцім. Лічу вось гэты чацвёрты. Вау. Пытанняў няма. Проста велічэзная тэрыторыя. Без кампуса. Зноўку без кампуса. Але проста цудоўна выглядае. Маць моя жанчына. Вось гэта 2 будынкі мы пабудавалі. Просто ачмурэць. Адзіна я не разумею пакуль што з гэтай забудовы. Такі тыц-тыц натрыкалі. Ну добра, гэта я, дарэчы, не я вырашаю. Гэта яны самі вырашаюць, дзе там будаваць, што, ну, пабудавалі, дык пабудавалі. Ну, гэта не вельмі задавала. Калі што, мы потым парушым тут управа ці ўлева, будзем перамяшчаць, калі гэта нам спатрэбіцца. Але пакуль што не хочацца. Не хочацца, таму што 2 універсітэты побач, гэта заўсёды лепш. Гэта, ведаеце, калі вы разумееце нешта ў навуковых адкрыццях на бягучы момант, то павінны ведаць, што яны заўсёды робяцца на мяжы навукаў. То бок, сёння амаль што немагчыма нешта адкрыць, як кажуць, у адзін твар, калі адзін чалавек нешта вынаходзіць, такі чалавек, напрыклад, як Эйнштэйн, як Кант, гэта ўсё мінулае. Сёння згуртаванні вучоных робяць адкрыцці. І калі 2 універсітэты знаходзяцца побач, гэта вельмі змягчае, паляпшае камунікацыю і тым больш павялічвае навуковы патэнцыял. Так. Навуковы патэнцыял. Ведаеце, што б я зрабіў? Во, дарогу. Трэба пракласці неяк дарогу паміж імі. І гэта было б лепш. А давайце паспрабуем. Давайце паспрабуем трошкі прасунуць. Вось так. Ага, і вось гэты таксама трошкі прасунуць. Вось там, каб быў 1, і тут таксама 1. 3, няхай будзе 3. І зараз мы пабудуем гэту дарогу. Слухайце, я там заўважыў яшчэ. Спадзяюся, што вы таксама заўважылі, што ў іх ёсць паляпшэнні. Давайце троху паназіраем, а што ж гэта за паляпшэнні такія. Так, па-першае, медычны універсітэт. Можна яшчэ дадатковае крыло пабудаваць. Ого! Яно павялічае колькасць студэнтаў да 2500. Практычная клініка. Ого! Ого! А вось гэта патрэбна. Так, а тут? А тут яшчэ павялічвае колькасць выпускнікоў. Вы бачыце гэта? Вы бачыце, гэта просто... У мяне не горад, у мяне просто навуковы гарадок. Вы разумееце, што вось гэта ўсе савецкія, яны просто смокчуць папіросу ў старонцы у баку. Вось гэта ўсё, гэта належыць да медычнага абслугоўвання. Вау, гэтыя мільёны, якія страціў, яны таго варты. Просто, не, я б яшчэ столькі скінуў бы на гэтае вось. Прыгожа. Прыгожа, курва. Не ведаю, як вам, але вось гэта просто мара. У мяне ў дзяцінстве было такое, што я марыў жыць у вялікім гарадку,
горадзе, прабачце, не ў гарадку, у вялікім. Тыпу хмарачосы, вось гэта ўсё, паркінгі шматпавярховых і так далей, гэтак далей. Гэта было яшчэ да таго, як я пазнаёмся з Менскам. Просто прабачце. Не, я калі пазнаёмся з Менскам, троху там пажыў, не маё. Не варта вялікія гарады, але вось зараз я гляджу на вось гэты малюнак, і ён як з майго дзяцінства, 100%. Я пра гэта марыў. Вось менавіта пра гэта, каб вось такую карцінку бачыць перад сабой штодзень. Ну-ка, давай у цябе, што ёсць? Тэхнічны ты наш? Штосьці тут? Палепшыць, давай палепшым, пытанняў няма. А гэта? Гэта проста павялічвае колькасць студэнтаў. Не, колькасць студэнтаў нам не патрэбна, таму што і так зашмат, слухайце, вось гэтыя вось штукі, глядзіце, у нас універсітэта ўжо на 45 тысяч, а пры гэтым навучаецца 2000. Каб яшчэ прыязджалі да мяне замежнікі, то гэта было б добра, але я мяркую, што тут такой механікі ў гэтай гульні няма, разумееце? Хутчэй за ўсё так і ёсць. Навошта ты мне гэта пасоўваеш? Ой, я нешта прапусціў, нам патрэбная пачатковая школа і вышэйшая школа. Ну-ка. Пачатковая, вось яна высокая. Усё, па школах, па адукацыі мы забяспечаны студэнтамі, выдатна проста ўсё, глядзіце, яшчэ ў нас па коледжы шмат месцаў ёсць, па універсітэтах я ўвогуле маўчу, у нас проста універсітэтскі горад. Сапраўдны навуковы горад, але вось гэты універсітэт медычных, гэта проста мара. Я б такі ў рэальным жыцці не ведаю, ці ён з кагосьці змаляваны, ці зрысаваны, халера яго ведае, но выглядае ён проста цудоўнейшым чынам. А з улікам таго, што мы яшчэ пабудавалі ім сваю лабараторыю, дарэчы, у Беластоку ёсць свая клініка студэнцкая. І тут таксама яшчэ нейкі даследавальцельскі цэнтр. Пра што я кажу? У нас тут з'явілася нават фарма. Паглядзіце, плюс 2 efficiency, плюс 5 да універсітэтаў, плюс 1 да сканчэння універсітэту, там балы нейкія ёсць. Гэта гэта проста вау. Я не ведаю, як вы, але я вельмі задаволены. Спадзяюся, вы таксама. Так, ну што мы яшчэ можам зрабіць? Мы яшчэ можам атрымаць, дарэчы, 12 ўзровень. Давайте пачакаем, пакуль мы яго атрымаем. І ўжо на гэтым хіба што з мастамі завершым. Так, трэба будзе масты знайсці. Ось што я хачу зрабіць, масты. У нас вялікі горад. Гэта цудоўна. Глядзіце, я яшчэ знайшоў паляпшэнні, якія ёсць у нас да вышэйшай навучальнай установы. Гэта можна будаваць бібліятэку і што вельмі проста здзівіла мяне, глядзіце, гэта яшчэ стадыён. У гэтай школе мы ўжо не пабудуем, вось, якую мы будавалі самую першую хіба што, але глядзіце, якую мы пабудавалі ў гэтым відэа. Оба! Студэнцкі стадыён, як вам? Мы не каля хаты такі, каля дома, дзе я жыву. Менавіта такі. Прыгажун, правда? Супер просто супер. Так, 12 ўзровень маем. Давайте зробім тое, што мы планавалі з мастамі. Нам трэба ўзяць дарогі, нам трэба ўзяць вось гэты Гранда Бридж. Анблок. Выдатна, так. І давайте знойдзем, можа, нешта яшчэ, каб нам не хадзіць. Колькі у нас 6 школ. А мы можам працягваць. Мы ж можам будаваць далей. Цэнтр даследніцкі. І радыётэлескоп. А радыётэлескоп можна паставіць у нас, у горы, дзе яны белыя. Як мяне панесла.
Так, гэта будзе проста цудоўна. Вы проста не уявляеце, як гэта будзе выглядаць напрыканцы, калі мы скончым гэты горад будаваць. Так, ну што, масты. Давайте масты. Спачатку мы вось гэта адзначымся, што мы тут заўважылі, так, мы гэта бачылі, каб яно нам не мільгацела. А вось масты, цікава, як гэта будзе працаваць, таму што вось я б хацеў, каб, бачыце, у нас тут добры мост такі выглядалі, ён быў пабудаваны ўжо даўно. А вось тут у нас ёсць першы мост. У нас ёсць першы мост, даволі неблагі. Нават пешаходы тут ходзяць. Нягледзячы на тое, што ў нас тут пераход праз светлафор, но все роўно нейкія праблемы ўзнікаюць. Ну, нічога. Так. Што рабіць нам з другім? Ці можам мы нешта пабудаваць двухпасавы мост? Так. Скрыжаванне ёсць, мост ёсць. Ёсць. Чамусьці ў вадзе гэтыя металічныя бэлькі, але мост ёсць. Ну, як на мой погляд, вельмі добра. Няхай сабе яны і побач. Але гэта лепш, чым без іх, правда? Правда. Ну што, мы з вамі сёння пабудавалі вось такі вось мосцік. Ён на два пасы. Ён звязвае ў нас два кавалкі гораду праз раку. Так, ён дадатковы. Ён не перашкаджае вось гэтаму мосту. Ён дадатковы, бо вядзе ў іншую, бачыце, у іншы рэгіён. Гэта звязана ў нас з шашою, а гэты вядзе проста ў спальню. Вось. Мы яшчэ вось такі пабудавалі масток. Я вось не ўзгадаю нешта ў Беларусі, ці ёсць такія масткі. У Менску нешта падобнае было, там блакітны колер такі на аб'ездной трасе. На МКАДзе, так званым. Гэта я памятаю. Так. Вежа Кім Чен Іна. Ну, карацей, з мастамі у нас атрымалася не так эпічна, як атрымалася з адукацыяй. Вы ўж мяне прабачце, але тое, што ў нас атрымалася зрабіць з універсітэтамі, гэта проста цуд. З вышэйшымі школамі таксама няблага, але універсітэты медыцынскія проста скраў маё сэрца. Пытанняў няма. Добра, я мяркую, што на гэтым мы можам скончваць, таму што горад у нас развіваецца, а патроху расце, мы яму дапамагаем у гэтым. Буду рад, калі будзеце пісаць вашыя парады, думкі, якія ёсць, што можна яшчэ зрабіць. Цікавага апроч, пакуль што для мяне вельмі цікава заявілася гэта пра адукацыю. Вось, можа, тут ёсць нешта прыхаванае, да чаго варта ісці. А на бягучы момант з гэтым усё. Дзякуем вялікі за прагляд, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал. Мы з вамі хутка пабачымся ў наступных відэа і ніколі не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Усім да пабачэння.